Серыя Call of Duty нядаўна перасягнула 500 мільёнаў прададзеных копій гульняў за ўвесь час і тым самым дагнала такіх мастадонтаў індустрыі, як Mario і Tetris. Калісьці я, як і многія іншыя, упершыню для сябе адкрываў кінематаграфічныя бойкі на палях Другой сусветнай вайны, якія на той час уражвалі да каранёў валасоў. Наўрад ці сучасны малады геймер здолее ацаніць шалёныя паездкі на джипах праз шэрагі фашыстаў, калі ты страляеш з аўтамата па нізкапалігонных фрыцах і проста чмурэеш ад эпічнасці таго, што адбываецца. Нехта з вас, пэўна, успомніць місіі пра Сталінград, дзе нам выдалі толькі патроны, а стрэльбу камісар даў загад знайсці самому на полі брані. Ну ці высадку ў Нармандыі, як эталон маштабнага апакаліпсісу, дзе мы намагаліся прадрацца пад залівай куль з кулямётаў на беразе мора. Зараз такім і не здзівіць, але ж тады падавалася, што ты амаль сапраўды там. За гэта серыя Call of Duty калісьці атрымала сваю славу. Не будзем перабіраць косткі франшызе за доўгі перыяд яе жыцця, дзе былі розныя па якасці праекты, але такім чынам хочацца падвесці адразу да думкі таго, што распрацоўшчык і дагэтуль намагаецца нас здзіўляць, як і 20 гадоў таму, але ж мы, геймеры, канешне, заеліся. У кагосьці ад тых часоў ужо сфарміраваўся больш вытанчаны густ, і страляніна па тэрарыстах і мужланскі гумар не радуе душу. Нехта лічыць, што серыя кудысьці правалілася і больш няма таго, што было раней, а камусьці і дагэтуль выключна спінамазгавая актыўнасць прыносіць задавальненне, расслабленне і пазітыўныя эмоцыі. Пры гэтым я лічу, што геймера такі выбар пабавіць час ніякім чынам не абясцэньвае. Можна цалкам спакойна пастраляць пару гадзін у выдуманых праціўнікаў, нават не моцна разумеючы сэнс, у каго мы ўвогуле страляем і чаму, і также пасля гэтага ісці высокаінтэлектуальна ганяць клятых бургунцаў у кампаніі за Францыю ў Еўропа Універсаліс 4. Што дакладна можна запісаць серыі ў вялікі мінус без суб'ектыўных ацэнак якасці сюжэта, такая яна, як у гады юнацтва ці не і іншага, гэта кошт. Бо прасілі за кожную частку, што выходзіць штогод па $70. І калі падзяліць гэта на добра, калі 5-6 гадзін чыстага, хоць і ураганнага геймплею, дык гадзіна страляніны вам абыдзецца ў дзясятку умоўных адзінак. Нават камп'ютарныя клубы ў часы мінулыя не так балюча білі па кішэні. У калдзе, канешне, заўсёды быў і ёсць багаты мультыплеер, як вялікая частка кантэнту і вяселля, але што рабіць тым, хто проста хоча пагуляць чарговую прыгоду бравых агентаў будь-якой арганізацыі ці краіны на варце парадку і свабоды па ўсім свеце. І адказ знайшоўся, адказ, які падштурхнуў мяне вярнуцца ў свет гэтай серыі. Black Ops 6 з'явілася ў падпісцы Game Pass. Не будзем здзіўляцца лічбе ў назве, Call of Duty ўсё ж выходзіць з 2003 года, і дзіўна, што яна 6-я, а не 12-я. За умоўныя $10 у месяц я нарэшце змагу спакойна пабегаць гэтую самую кампанію, не даплачваючы яшчэ 60 за мультыплеер, які не запушчу ні разу. Што такое Call of Duty як серыя ў маім разуменні досведзе вялікай колькасці пройдзеных частак. Апошняя была, дарэчы, з аглядам на канале Modern Warfare 2 2022. Гэта, безумоўна, вельмі кінематаграфічны баявік, лінейны, з разнастайнымі місіямі, баявіковым сюжэтам пра крутых добрых агентаў, сярод якіх абавязкова мы, і менш крутых злых тэрарыстаў, што ўвесь час хочуць дэстабілізаваць абстаноўку. У сюжэт, у прынцыпе, можна, канешне, моцна не ўязджаць. Захопы, пагоні, перастрэлкі пад акампанемент выбухаў і розных гукавых спецэфектаў. Крутыя стрэльбы, якія паводзяць сябе як сапраўдныя, гэта са слоў адмысловых спецоў. Я ўсё ж такі не такі знаўца. З гэтым наборам я прыйшоў у Black Ops, чакаючы новае кіно пра спецагентаў і крутыя перастрэлкі. Дыялогі? Якія яшчэ дыялогі? Мы цяпер можам нават размаўляць, дык і не толькі падчас кат-сцэн, але ў прынцыпе пагаварыць з таварышамі на нашай базе. База! Да што тут у вас адбываецца? Мы можам пагаварыць з чэламі, якія заняты сваімі справамі паміж місіямі, пазадаваць ім цікавыя пытанні, каб нешта растлумачыць сабе пра лор. Па хабе можна нават хадзіць, нейкія прадметы ляжаць, сейфы кодавыя. А вось і стол варштат з паляпшэннямі навыкаў. Вы мяне правільна пачулі, стол для паляпшэння навыкаў. І ён, тут не адзін. І каб нешта палепшыць яго, спачатку трэба набыць і паставіць на гэтай базе за грошы. Грошы, якія будзем знаходзіць на місіях.
У першую гадзіну гульні я атрымаў некалькі культурных шокаў, бо ад серыі, якая апошнія 15 гадоў проста паказвае вам кіно з перапынкамі на перастрэлкі і націсканне кнопкі падчас кат-сцэн, не чакаеш, што яна рэзка вываліць на вас гару змяненняў. Забегаючы наперад, скажу, што гэта не супер рэзкі заварот геймплея і нейкі Far Cry вы тут не атрымаеце, але ж упершыню за колькі частак можна нешта рабіць, акрамя як ісці па сюжэтных калідорах. Дарэчы, пра калідоры. Гульня ўсё так жа іх мае, але ў большасці місій у нас з'яўляецца сапраўдная магчымасць не толькі прайсці ўсё па стэлсе ці ў лоб, але і нават рознымі спосабамі. Сапраўды рознымі. Напрыклад, на брыфінгу абмалёўваеце некалькі варыянтаў, як зайсці ў будынак пад аховай ці выбраць шлях, якім дабрацца да кангрэсмена на адной з публічных сустрэч. Гэта, безумоўна, не Hitman ці які імерсіў сім з поўным паглыбленнем у агентуру, але ўжо лепш, чым нічога. Да гэтага дадатковыя міні-гульні, зноў жа не самыя складаныя, але ёсць узлом замкоў шпількай, падбор кодаў на кампах, кодавыя дзверы і ультрафіолетавае святло. Цяпер возьмем гэта ўсё, што мы пачулі, і закінем на, падрыхтуйся, адкрытую лакацыю з раскіданымі пунктамі цікавасці. А? Як вам такое? Кувейцкая пустыня. Ну а што вы хацелі ад гісторыі пра амерыканскіх шпіёнаў у 90-х? Зразумела, тут Кувейты, Іракі, Хусейны, Савецкі Саюз і вось гэта ўсё. Ну, плюс біялагічная зброя і ЦРУ. І цэлую місію мы можам ганяць на джипе па пустыні, выбіраць, куды ехаць, на каго нападаць ці не. Зноў жа, гэта не Skyrim, але ну, калі мы такое бачылі ў калдзе? Паўтаруся, я гуляў у многія, але не ўсе. Можа, такое з'явілася ў минулай Modern Warfare 3, якую я прапусціў, але не думаю, бо ўсё ж распрацоўшчык іншы. Калі не ведалі, там некалькі падсерый унутры Call of Duty, і кожную з іх робяць свая каманда. Вось за Black Ops адказвае Treyarch, ну а дзве апошнія часткі разам з Raven Software. Гэтыя ўсе змяненні ў адрыве ад серыі не цягнуць нават на простае згадванне, тыпу, ну, стол з паляпшэннямі, ну, дыялогі, ну, база хап-лакацыя. Але сустрэўшы ўнутры гэтай гульні, ты раскрываеш рот, тыпу, вау, я сапраўды гэта бачу. Пабадзяўся па прапанаванай лакацыі базе, набыў за грошы 3 паляпшэнні для яе. Не самая вялікая забудова, безумоўна, але ж яна з'явілася. Паляпшэнні спачатку рабіў выбарачна, але да фіналу гульні цалкам скупіў усе, і яшчэ засталося шмат грошай. Іншую гульню за такую халтурную прапампоўку можна і пахаяць. А тут прымружу вочкі. Вучацца рабяткі ў геймплей, галоўнае іх не спудзіць. Я сказаў, сюжэт тут не важны, але, канешне, яно не зусім так. Звычайна ён даволі падобны, бо ў межах сусветнай контртэрарыстычнай дзейнасці ну не навыдумляеш на Пуліцера 20 гадоў запар. У Black Ops самая сапраўдная шпіёнская гісторыя. Агенты ЦРУ, якіх падставілі, ну ці не падставілі, шукаюць праўды і галоўных злыдняў з біялагічнай зброяй, якія пагражаюць забіць, калі не ўсіх, дык шмат. Ну які баявік не мае такі же сцэнарый, але ж д'ябла ў дробязях. У мінулым аглядзе на Modern Warfare 2022 года я пасмеяваўся з пафасных дыялогаў бравых салдафонаў. Ну, сапраўды, яны там выглядаюць недарэчна ў сучаснасці. Pulp Fiction для скуфаў і танкістаў. А вось аўтары Black Ops гэта зусім іншы падыход. Некіх табе зараз мы паджарым гэтых засранцаў, а чыстая любоў да паху ранішняга напалму і эстэтыкі ідэнтыфікацыі Борна. Ну добра, там, канешне, месцамі таксама прысутнічаюць клішы, але не ў такой колькасці, а акцёры адыгрываюць прафесійна, іх нестаннага серыяла панабіралі, тэксты не выклікаюць стузання вока і за гэта ўжо дзякуй. Я ніколі не быў пад уражаннем ад гэтых усіх агентурных разборак і кінуў тыпу падзення чорнага ястраба і іншыя буры ў шклянцы, але мясцовая рэжысура, канешне, як заўсёды, на добрым узроўні. Драчкі, верталёты, падзенні і выбухі – усё як любім. Але да сапраўды неблагога шпіёнскага баевічка тут прымяшалі зусім нечакана ажно фантастыку. Стылістычна я нібыта апынуўся ў самым цэнтры гульні ад Remedy, Control, дзесьці па хранаметражы пасярод праходжання, а пад канец Black Ops увогуле пайшоў псіхадэл і далі крыху дуркі. Хоць сапраўды яны намагаліся працягваць трымаць усё ў нейкім лагічным ланцужку падзей, але тая частка была самая нудная. На мой погляд, крыху перабралі, але нічога, у іх тут што не глава, дык табе не самая звычайная страляніна, нечым трэба геймеры здзівіць. А вось усё астатняе, там дзе бдыш, пуф-пуф, тут як заўсёды нармальна. Ну што, давайте вынікаваць. Ты прыходзіш у гульні Call of Duty за экшанам, каб кулі свісталі,
пісталеты, выклікаў авіаудары, усё выбухала, драйвовыя перастрэлкі і пагоні, і я не ведаю нават, што з гэтага яна не можа прапанаваць. Ці вы чакаеце кожны раз ад іх нечага іншага? Тады было б цікава пачуць, што канкрэтна. Па агульных уражаннях гэта серыя, канкрэтна Black Ops, адрозніваецца ад тых жа Modern'аў, хаця бы якасцю сцэнарыя, дыялогаў і агульным уражаннем, што распрацоўшчык сапраўды намагаецца разнастаіць, здзівіць, даць новы досвед у куляніне. Чаго варты толькі хоррор-элемент у адной з місій, прам малайцы. Не было амаль момантаў, калі б не рабілася нудна, акрамя толькі згаданага псіхадэлу напрыканцы, але ж ён усё роўна мае месца на існаванне і ў канве апавядання не моцна выбіваецца. Добрая гульня акцёраў, якасная праца з мадэлямі зброі і адчуваннем яе, розныя місіі і розны падыход да праходжання. Гэта ўсё вельмі добра гуляць у геймпас за $10 на месяц, але вось набываць за 70, каб проста папуляцца ў кампанію, я б, напэўна, не раю. Нават пры шчыльнасці падзей баевіка гэтыя 8 прыкладна гадзін таго не вартыя. Трэба адзначыць, Black Ops 6 сапраўды даўжэй, чым звычайна ў серыі, а калі ўзяць высокі ўзровень складанасці, як я, вы не будзеце, канешне, паміраць кожныя пары хвілін, але пайсці ў лабавую не самая добрая ідэя, і праходжанне можа зацягнуцца. Прыйдзецца хавацца за вугламі, намагацца зняць уціхую як мага больш да першай трывогі і карыстацца дадатковымі сродкамі, якіх тут, дастаткова. Гранаты, міны, выбухоўка, машынкі дыстанцыйнага кіравання з выбухоўкай, кідальныя нажы, авіаудары, выклік верталётаў і іншыя, так што весяліцца будзе з чым. Раю аматарам страляніны прыгледзецца да гульні, яна можа падарыць гадзіны нармальнага экшэну з добрай прымесю розных стэлсаў і шпіёнскіх штучак-дручак. Нават сістэмы паляпшэння персанажа, калі ёсць геймпас, да і сам Бог вялеў. Купляць жа за поўны кошт дзеля кампаніі, гэта, канешне, калі няма куды грош суваць, але тут ёсць і вядомы зомбі-рэжым, вялікі мультыплеер, так што, глядзіце самі. Калі не аматар спінамызгавых шутаноў, тут ужо на свой страх і рызыку. Каму што падабаецца, і адкрыццяў яна можа вам не зарабіць. І, канешне, дадам, што тут люта нязручнае меню і лаунчер. Каб проста пагуляць у кампанію, яно там можа нешта пампаваць, некалькі разоў перазагрузіцца. А калі ёсць пытанні з інетам, як напрыканцы кастрычніка, у мяне ў Мінску вечарамі былі прыколы, дык выкідае. Без жартаў, гэты агляд мог выйсці раней, але 2 вечары я проста не мог зайсці ў Black Ops. Раздражняючая сістэма. Дзякуй вялікі, чакаю на вашыя меркаванні, ўражанні, і падкажыце дзеду, чаму ж вы лічыце, ці наадварот, што серыя Call of Duty некуды скацілася. Цікава паслухаць вашыя думкі. На гэтым на сёння ўсё. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся сваімі пальцамі ўгару. Таксама не забывайце заходзіць на YouTube канал Відзік, дзе 2 разы на тыдзень я выпускаю гульнявыя навіны для вас. Ад усяго сэрца дзякую усім спонсарам на Patreon і тут у YouTube. Ваша падтрымка вельмі важная. Дапамагаеце ладзіць усё своечасова і развіваць наш беларускі геймінг. Нядаўна выйшла ў свет альфа-версія сайта vidzik.org, дзе пакуль можна толькі чытаць навіны, але з часам будуць дадавацца новыя функцыі, такія як каментары, рэакцыі і магчымасць чытачам самім рабіцца аўтарамі. Таксама за спонсарства вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да навін на канале Відзік. І зразумела, ваше імя, ці нік запісваецца ў гісторыю кожнага відэа. Усіх абдымаю і да новых сустрэч!